Антыасадаўскія сілы вызвалілі турму Саіднаі ў мястэчку за 30 кіламетраў ад Дамаску. Адзін з сімвалаў асадаўскага рэжыму. Прычым у няволі трымалі і катавалі не толькі палітычных актывістаў ці ўдзельнікаў антыдзяржаўных пратэстаў, але і звычайных грамадзянаў, у тым ліку замежнікаў. Паводле арганізацыі Amnesty International у 2 карпусах турмы на 2016 год магло утрымлівацца да 20 тысяч зняволеных. Са звестак жа выдання Washington Post у перыяд з 2011 да 2018 года ў Саіднаі былі пакаранымі смерцю больш за 30 тысяч асобаў. Як сведчаць зняволеныя, якім пашчасціла выжыць, нярэдка ахоўнікі прымушалі вязняў катаваць і забіваць адно аднаго. Штодзень у гэтым пакоі, які раней называлі «Сталь-1», інтэрнат смерці, паміралі ад 1 да 3 чалавек. Пасля таго, як антыасадаўскія сілы пачалі вызваляць зняволеных, выявілася, што ў турме існуе падземная частка, так званы чырвоны корпус. Да некаторых падвальных памяшканняў удалося дабрацца. У іх знайшлі знясіленых паўпрытомных людзей. Не да ўсіх камераў дагэтуль ёсць доступ.